Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і забаўляльнага. І вясёлыя мультфільмы, безумоўна! А як же без іх? Сустракаць новы дзень трэба на пазітыве. А пачнём мы са знаёмства. З кім, Лесік? Вы мяне не папярэдзілі. О, бо гэта сюрпрыз, Веранічка, для цябе і нашых тэлегледачоў. Цікава. Мы пазнаёмім вас са сціплымі і палахлівымі істотамі, якія лічаць за лепшае пазбягаць сустрэч з чалавекам і заўсёды ад яго хаваюцца. Ого, і як жа адбудзецца наша знаёмства? О, шапка-невидимка табе не спатрэбіцца. Мы з Лесікам раней запісалі відэа і зараз вам пакажам нашых сціплых сяброў. Давайте глядзець. Гэта цеця Рук. Наш з Лесікам зямляк. Знешне нагадвае глушца, але меншы за яго. Калі некаторыя з вас, сябры, параўнаюць цецярука з пеўнем, а цяцер з курамі, то вы ў нечым будзеце мець рацыю, бо цецярукі з атраду курападобных. Цяцеры, як і хатнія куры, бурыя, з рудым ці шэрым адценнем. Сціплыя дзяўчынкі, праўда? Так, чаго не скажаш пра цецярука. Зірніце на яго, колькі гонару. О, ён нібы ў фраку, чорнага колеру з фіялетавым адценнем. А белыя пёры, аздабленне на крылах і хвасце заўважылі? Ну, франт, не менш. Згодны. І вы спытаеце, няўжо гэты фанабэрысты цецярук з ярка-чырвонымі кольцамі вакол вачэй у выглядзе броваў палахлівы? Настолькі палахлівы, што ледзь пачуеш шорах, хаваюцца ў кусты ці становіцца на крыло і бывай. Неверагодна, але факт. Цецярук такі. Дзе ж яго можна ўбачыць краем вока, калі атрымаецца падкрасціся цішком? Раскрыю сакрэт. У нашай краіне цецярукоў можна заўважыць у паўночна-ўсходніх раёнах і цэнтральнай частцы Палесся. Цецярук выбірае мясціны, парослыя бярэзнікам, алешынай ці асінай, а таксама ускраіны мохавых балот. Калі побач будзе поле са збожжавымі, цудоўна. Зярняты пажаданы ласунак для цецярука. А не будзе збожжавых? Цецярукі перажывуць. Улетку ягады, не горшы варыянт прысмаку. Суніцы, буякі, ажыны. Ой, птушкі з радасцю імі пажывяцца, а таксама кветкамі і насеннем раслін. Увосень цецярукі шукаюць ежу ў высокай траве. Там птушкі адчуваюць сябе ў бяспецы. Часам яны выбіраюцца на ўзлесак, аддаючы перавагу бярэзніку. А што ж робяць цецярукі ўзімку, калі студзёна і голадна? Не хвалюйцеся, яны знаходзяць, як пратрымацца да вясны. Ужываюць хваёвыя шышкі, ягады ядлоўцу, не грэбуюць пупышкамі бярозы, асіны, вярбы і алешаны. Значную частку жыцця цецярукі праводзяць на зямлі, аднак узімку кормяцца на дрэвах. Як вы заўважылі, цецярук асцярожны і прадбачлівы. У яго выдатны слых і зрок. Гэта дапамагае яму ратавацца ад драпежнікаў і ад чалавека са стрэльбай. Калі птушка адчуе небяспеку, шорах ці скрып снегу, адразу ж адлятае на вялікую адлегласць. Палёт у цецярука хуткі і энергічны. У халодныя снежныя зімы цецярукі хаваюцца пад снегам, утвараючы там тунэль з камерай на канцы. Па зямлі яны бегаюць хутка, як хатнія куры. Вас цікавіць, які ў іх голас? Розны, скажу я вам. Цяцеры, дзяўчынкі, кудахчуць, як куры. А фанабэрыстыя цецярукі звонка мармычуць. Калі ж расхвалююцца, глуха крычаць. Пачуць цецярукоў звычайна можна вясной, падчас такавання. Астатнюю частку года яны маўклівыя, бо празмерна асцярожныя. Што ж, цецярукі, прыемна было пазнаёміцца. Дзякуй вам, Кася і Лесік, за такую рэдкую магчымасць убачыць такіх скрытных птушак. І мы рады, што атрымалася наладзіць віртуальную сустрэчу. А зараз, сябры, давайте глядзець мультфільм.
А зараз Зараз я хочу поцікавіцца. Як вы думаеце, толькі ў казках і мультиках сустракаецца кот рыбалоў? Дивак ты, Лесик! Усім вядома, што ў рэальным жыцці кот не ловіць рыбку ў рэчцы, бо баіцца вады. Максімум, на што здольны гэты хітрун, выцягнуць рыбку з вядра рыбака. калі той зазяваецца. Бывае і так. Толькі ў выпадку з нашымі мясцовымі катамі. Аднак ёсць на планеце сапраўдныя каты-рыбаловы. О, жартуеш? Праўду кажу. Каты палююць пад вадой? Так, Веранічка, і вельмі паспяхова. Здзіўляйцеся. Гэтая кошка не толькі не баіцца вільгаці. Вада для яе – дом. Кошка-рыбалоў выдатна плавае і нават палюе пад вадой. Неверагодна. Ой, якая мокрая! Гэтая жывёла крыху большая за хатнюю кошку, аднак выдатна прыстасавана да воднага жыцця. У яе мускулістае цела з невялікім хвастом і кароткія лапы з маленькімі перапонкамі, якія працуюць як вёслы. Ой, што за дзіва! А ёй не холодна хадзіць мокрай. Не, шчыльны падшэрстак захоўвае цяпло і сухасць, а верхняя шэрсць плямістая фарбоўкі ідэальна маскіруе кошку ў зарасніку трыснягу. Лесік, а дзе водзіцца дзіўная кошка рыбалоў? У паўднёвай і паўднёва-ўсходняй Азіі. Яе можна сустрэць на Шры-Ланцы і ў Індыі, на забалочаных раўнінах, берагах рэк і азёр. Ой, як дае нырца! Ну і ну! Кошка-рыбалоў цудоўны плывец. Яна лёгка пераадольвае вялікія адлегласці па вадзе. Хто б падумаў? Прыкладна 3/4 яе рацыёну складае рыба, што і дало назву гэтай кошцы. Ой, бачыце, як падпільноўвае рыбку. Кошка-рыбалоў выкарыстоўвае розныя тактыкі палявання. Можа цярпліва сядзець на беразе, можа біць лапай па паверхні вады, імітуючы рух казуркі і прынаджваючы здабычу. А можа ныраць і заставацца пад вадой да 30 секунд. Ух ты! Ну і кошка! А яшчэ яна ловіць малюскаў, дробных рэптылій, грызуноў і птушак. Кошка-рыбалоў выдатна лазіць па дрэвах, узбіраецца на вышыню да 8 метраў і дабіраецца да гнёздаў. Але навошта гэта ёй? Жывёла пераключаецца на іншы від палявання ў сезон дажджоў, калі моцныя мусоны робяць рыбалку небяспечнай і немагчымай. Вось як. А яшчэ ў кошкі-рыбалова вельмі цікавы галасавы дыяпазон. Даследчыкі яго апісваюць як смех, гарлавы булькат, кароткі брэх і нават краканне. Не мяу-мяу-мяу, а кра-кра-кра. Ну што за кошка? Магчыма, жывёлы перанялі такія гукі ў сваіх суседзяў, вадаплаўных птушак. Чаго толькі на свеце не бывае. Уразіў я вас. О, яшчэ як, Лесік. Мы нават не ведалі пра існаванне сапраўднай кошкі рыбалова. На гэта я і разлічваў. А зараз прапаную зрабіць мультипаўзу. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз прапаную пацікавіцца, як жывёлы ў спёку абараняюцца ад сонца. Хто як, Лесік? Сланы накідваюць на сябе пясок, а насарогі і бегемоты качаюцца ў гразі. Тая высухае на сонцы і ўтварае на целе корку, якая абараняе жывёл ад сонечных апёкаў. Менавіта таму і свінні любяць прымаць гразевыя ванны. Правільна, але ёсць і іншыя механізмы. Ці звярталі вы ўвагу на яшчарак? Яны, каб не апячыся, вельмі хутка перасоўваюцца, а калі спыняюцца, падымаюць то адну лапу, то другую. Ага, а ў пік гарачыні і ўвогуле імкнуцца не выходзіць са сховішча. Грызуны таксама лічаць за лепшае перачакаць спёку пад зямлёй у норках. Таму што там халаднавата і бяспечна. А ці пакутаюць ад сонечных апёкаў хатнія гадаванцы? Ой, яшчэ як, Лесік, і кошкі, і сабакі. Так, асабліва мопсы, французскія і англійскія бульдогі, а таксама жывёлы з белай шэрсцю і без яе. Вельмі далікатныя часткі цела, нос і кончыкі вушэй.
Як же дапамагчы гадаванцам у гарачыню? Вельмі проста, Вераніка. У спякотныя летнія дні не трэба выходзіць з гадаванцамі на вуліцу з 12 до 17 гадзін, калі сонечныя прамяні асабліва небяспечныя. Слушна. І вядома, не варта стрыгчы жывёл нагала, думаючы, што ім так будзе прасцей пераносіць спёку. Шэрсць абараняе ад сонечных апёкаў. Памятайце пра гэта, дзяўчынкі і хлопчыкі. А яшчэ у спёку гадаванцам варта часцей даваць піць ваду. Вось такія парады. А зараз давайте глядзець мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Прыемнага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Шчаслівага і вясёлага! А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!